новый час – это магчымасць рассказать про Беларусь для других людей. Это асветніцкі проект, які заўсёды быў запатрабаваны ў Беларусі і на якім, я б сказаў, гэта працяг традыцыі. Беларусь, думаю, рэшце-рэшт дойдзе да беларускай Беларусі. Выбітная старонка майго жыцця, што ўжо колькі год маю гонар і мажлівасць працаваць у новым часе. Гэта даволі цікавы, таленавіты калектыў. Абсалютна розных людзей, аб'яднаных проста адной сваёй ідэяй, адной мэтай, магчыма, да нават адным светапоглядам. Для мяне гэта, па-першае, вельмі цікавая праца, якая цалкам адпавядае таму, што я думаю. На жаль, зараз журналістыка рэч такая, што людзі мусяць неяк сябе кантраляваць, казаць не заўсёды тое, што думаць, асабліва калі справа тычыцца дзяржаўных. А тут фактычна не трэба ісці на кампраміс са сваімі думкамі. Я не магу зараз дакладна сказаць, якім будзе новы час, там, праз 5 год, праз 10 год, у дэталях нейкіх. Дакладна магу толькі сказаць, што коміксам наша газета не будзе ніколі. Там ніколі не будзе вялікіх здымкаў і маленькіх тэкстаў. Нашы тэксты заўсёды будуць разважлівыя, удумлівыя, і тэксты будуць для тых, хто яшчэ не звучыўся шевеліць мазгамі. У нас вялікая будучыня, гэта экономіст у маштабе Беларусі у будучым. Это выданне, якое стукаецца да чалавечага розума, да думак, якое асэнсоўвае вельмі сур'ёзна асэнсоўвае працэсы, якія адбываюцца ў нашай краіне, у якім вельмі сур'ёзная журналістыка палітычная, сур'ёзная аналітыка, сур'ёзны падыход да тых праблем, якія перад намі сёння стаяць. І я вельмі люблю гэтую газету. Магу нават зарыфмаваць што-небудзь. Новы час ён для вас, а калі не, дык для мяне. Ну, так падыдзе. Новый час – это своеасаблівая газета. Яна вельмі ёмкая, аб'ёмная, як бы, і па духу, і па зместу. Мне вельмі вабіць вот старонкі, літаратурная старонка нового часу. Яна такая даволі унікальная. Ну, нема нідзе ў газеце літаратурнай старонкі так, каб змястована, каб былі новыя імёны. І мне гэта до душы. Это одна з лепшых сённяшніх газет. Я з'яўляюся яе падпісчыкам даўнім, так? І гэта тое рэдкае выданне на сённяшні дзень, якое я прачытваю амаль, што называецца, ад коркі да коркі. Яно мне вельмі нагадывае нашу Ниву, яе лепшых часоў. Это газета с позицией, ясной, абсолютно прозрыстой. Для меня важно, что она такая проевропейская, пробелорусская. Ценю вельмі тое, што газету можна ўзяць якой 2 месяцы, 4, і ўсё роўна цікава прачытаць. Тут ёсць такая аналітыка, даволі прыстойная і карысная. Ёсць падзеі, ёсць асобы. І думаю, што газета павінна жыць. І вельмі хочацца дачакацца, што там напісана «Новы час». Вот каб мы хутчэй з дапамогай газеты, у тым ліку, пераскачылі ў гэты новы час, мы пра які марым.